Тым часам на лініі Сталіна аднавілі унікальны гусенічны цягач СТЗ-5, які віцебскія вадалазы-пошукаўцы паднялі са дна ракі ў Гродзенскай вобласці. У вадзе самаходная машына праляжала больш за 80 гадоў з пачатку Вялікай айчыннай вайны. Падчас сумеснай экспедыцыі яе знайшлі супрацоўнікі гісторыка-культурнага комплексу «Лінія Сталіна» і ўдзельнікі дайверскіх клубаў з Мінска і Віцебска. Уздымаць артылерыйскі цягач дапамагалі ратаўнікі атраду «Зубар». Працэс яго рэстаўрацыі, у якім прыняў удзел Мінскі моторны завод, заняў больш за паўгода. 4 дня мы его поднимали. Мы его достали в очень хорошем состоянии, но надстройка была вся разрушена. С того момента мы его передали на линию Сталина, и за это время его полностью восстановили. Полностью восстановили, даже надстройки. И уже когда было на празднике, и он уже выезжал, тягал пушечку, людей, и абсолютно выглядит как с завода. Это проделана очень большая работа мастеров линии Сталина. И теперь на линии Сталина есть уникальный образец, потому что их очень мало вообще сохранилось. В команду входит таких активных 6 человек. У нас самая передовая оборудование, которое только есть, там магнитометры современные, гидролокаторы, мотособаки, глубинные металлоискатели, георадары, ну, есть все. Гэтай зімой віцебскі дайвінг-клуб «Сталкер» актыўна займаўся пошукавымі работамі. Падчас экспедыцыі знайшлі 2 нямецкія самалёты пад Віцебскам і Новалукомлем. Пачаць раскопкі плануюць праз некалькі тыдняў. Усе экспанаты віцябляне перадаюць гісторыка-культурнаму комплексу «Лінія Сталіна», дзе іх аднаўляюць, а затым уключаюць у музейную экспазіцыю.